Наказ на дарогу кадэтам і адзначыў, што такога дакумента раней не было. Многабор'е ратавальнікаў на палігоне для выпрабавання самых трывалых байцоў. МНС праводзіць трэніроўкі, праверку фізічнай падрыхтоўкі супрацоўнікаў вогненных падраздзяленняў у Барысаўскім раёне. У праграме пошук пацярпелых у завалах пасля разбурэння будынка, дэблакіроўка з ужываннем гідраўлічнага інструмента і альпінісцкага рыштунку, а таксама аквадыстанцыі. Мы уже проводим 22-й чемпионат МЧС Республики Беларусь по многоборью спасателей. Выступают у нас 10 команд, по 8 участников, то есть 80 сильнейших спасателей собраны здесь. Цель, конечно же, этих соревнований, первое, это потренироваться, показать свои навыки, умения. Ну и, конечно же, каждая команда хочет доказать, что она сильнейшая. Важны элемент спаборніцтва – праверка тэарэтычных ведаў у медыцынскай падрыхтоўкі. Удзел прымаюць 10 зборных каманд са сталіцы і цэнтральнага рэгіёна. Вынікі суддзі падвядуць у пятніцу.